Гарадскі пасёлак Лагішын, брацкая магіла савецкіх воінаў і партызан. Тут пахаваны 58 чалавек, 29 франтавікоў і 29 партызан. Помнік у высабленні цеснай сувязі арміі і партызанскага руху, якія сумеснымі намаганнямі вызвалілі беларускую зямлю ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У гонар вызваліцеляў да брацкай магілы ляглі жывыя і палявыя кветкі ад мясцовых уладаў, моладзі і гульцоў бейсбольнага клуба «Лагішынскія ваўкі». Все мы прекрасно понимаем, что то светлое небо, которое сегодня присутствует, в том числе над нашим поселком, ковалось в те далекие сложные военные времена. Поэтому благодарность тем людям, которые сегодня лежат в этой братской могиле, мы решили отдать дань памяти возложением цветов. Они нам подарили мирное небо, подарили независимость, а наш долг не только помнить, но і уважаць і чціць эту памяць. Акцыя «Беларусь памятае, памятаем кожнага» ў Брэсцкай вобласці стартавала з Пінскага раёна невыпадкова. Пінская зямля вядомая ўсяму свету як партызанскі край. Менавіта тут фарміраваўся партызанскі рух, які граміў ворага не толькі на тэрыторыі раёна і вобласці, але і ўсёй Беларусі, а таксама паўночнай Украіны. Сёння на тэрыторыі Пінскага раёна 36 воінскіх пахаванняў і 53 месца баявой славы. У раёне акцыя працягнецца для кожнага з іх. На каждой из которых будут возложены живые либо полевые цветы, и тем самым будет отдана дань памяти и уважения тем людям, которые приближали победу, освобождали нашу землю от фашистских захватчиков. Далей акцию «Беларусь памятая, памятаем кожнага» подхопить усе районы Брэсцкай области. Подзвиг продков, якія вызваляли радзіму от немецко-фашистских захопников, назаўсёды у сэрцах удзячных нашчадкаў.